Костюк Веста, вучаніца 7 класса, сярэдняя школа номер 1 городского поселка Городея, Анатолий Балутенко. Ідзе вайна. Чаму вайна здараецца? Чаму? Святога для людзей няма нічога. Не падуладна розуму майму, што злыя людзі падабенства Бога. Стварыў усё Бог, і неба, і зямлю, зямля і край, ласкава сонца свеціць. Выснову паступова я раблю. Не ўсё зрабіў Бог правільна на свеце. Чаму заўжды быў жорсткі чалавек? Чаму адзін другога забівае? Так ёсць цяпер, і так было павек. Адну вайну другой вайной змяняе. Адны ваююць, іншыя маўчаць, катуюць і гвалтуюць пры нагодзе. Ад жаху нема хочацца крычаць, бо гнюсны глум у 20-е стагоддзе. Якой бы была добрая зямля, каб не стварыў тут Бог цара прыроды. Такая думка Бога і мая. Ідзе вайна, бо жорсткія народы.